Широкое выкарыстанне договора аренды связано с тем, что арендатарам больше выгодно штомесяц выплачивать невялікія платежи. У выпадку належнага выканання абавязательстваў і не менш за 3 гады аренды памяшкання арендатары маюць пераважнае права набыцця таких объектов без проведения торгов по рынковым коште. Для того, чтобы реализовать преимущественное право льготного выкупа, необходимо одновременное выполнение 3 условий. Договор аренды должен быть заключен на срок не менее 3 лет. Второе – это арендатор должен надлежащим образом исполнять свои обязательства по договору. И третье условие – собственник должен принять решение об отчуждении имущества. Популярнасць набірае аренда з правам выкупу. На працягу года арендатор можа выкупіць гэтую маёмасць па рынкавым кошце. Для гэтага арендадаўцу неабходна вызначыць, скласці дагавор, размясціць аб'ект у адзінай базе і прыняць рашэнне аб перадачы маёмасці. Тэрмін дзеяння дагавора не павінен перавышаць 12 месяцаў.